Добрый вечер, витаю всех вас у нас на канале «Осторожно, вирус». Сегодня у нас в гостях Сергей Бульба. Сергей, ты, в принципе, очень известная личность, но все равно представься людям, потому что, как тебе сказать, не все люди ходят по Еврорадио, где ты выступаешь и так далее и тому подобное. У нас вообще большинство людей не смотрят эти помойки, поэтому представься, чтобы люди знали, кто ты, что ты, откуда ты. Ну, я уже так само не вельмі выступаю на Еўрарадыё, таму што я пасмеў сумнявацца ў святасці Святланы Ціханаўскай, то мяне забанілі, што на Белсаце, што на Еўрарадыях. То бок усё, я ўжо не харошы, не лашчоны дэмакрат. А сябе прадставіць, ну давайте каротка, нават біяграфію магу трошку расказаць. Давай, давай. Нарадзіўся у 1967 у Менску. Але ж вы ведаеце, так цікава склаліся абставіны, што мне было літаральна 3 месяцы, мяне аддалі да бабулі ў вёску пад Бабруйск. І я, ў прынцыпе, абсалютна не шкадую, разумееце. Як пагаворваюць, што быццам наша шляхта калісьці была такая традыцыя, што называецца аддаваць на дзядзькаванне, то бок аддавалі да старэйшых сваякоў, каб менавіта яны ўзгадвалі сваіх вот этих маладых унукаў, для таго, каб захоўвалася повязь сярод роду. Я абсалютна не шкадую, бо моя баба Надзя, яна якраз бульбаў, з роду бульбаў, то бабуля не ўмела ні чытаць, ні пісаць. Але ж мова ў яе была настолькі блізкай да літаратурнай, што я ажно здзіўляўся. Ведаеце, цікава было назіраць. Ну ладно, это опущу. Значыцца, перад школай мяне забралі назад, мамка ў Менск забрала. Хутенька мяне пачала агрэсіўна пераводзіць на рускую мову. То бок, а што ты тут, как колхозник, понимаете ли, будешь? Перавялі мяне на рускую мову, вучыўся ў Мінску. 65-я школа, потым 50-я, хто ведае, каля плошчы Перамогі. Пасля это мінская візру, мінская вышэйшая інжынерна-зенітна-ракетная, яно так звалася. Якраз там мы стварылі першую суполку сярод курсантаў-афіцэраў 1988 годзе, за што ўрачыста палітрукамі быў адпраўлены пры атрыманні лейтэнанцкай годнасці аж на кітайскую мяжу. Як мне жартавалі зампаліты, поедзеш там, кажа, беларусаў выхоўваць. А я кажу, а што іх там багата? Іх там вообще нету. Ну ладно. Прыехаў у Забайкалье. Тады яшчэ это 89 год, яшчэ былі хлопцы з розных рэгіёнаў Саюза, у тым ліку і з Латвіі, з Малдовы, каўказцаў было багата. І разумееце, тады ж якраз народныя фронты гудзелі. Ну вот, калі я пачаў збіраць якраз па гэтых народных фронтах, то тут ужо зампаліты зусім узвылі, не ведалі, што рабіць. А калі салдаты вылучылі мяне на апошнія савецкія выбары Верховнага Савета Савецкага Саюза тады яшчэ, то тут зампаліты ўвогуле афігелі, і вырашылі, што да ну его нафиг, Карацей, я па скарачэнні штатаў абсалютна лояльна, нормальна адпраўляюся назад дамоў у Менск і актыўна адразу ўключаюся ў дзейнасць тады ў 93-м годзе, калі памятаеце, это спроба путча, ўсё, што з гэтым звязана. Ствараецца беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Я быў адказным сакратаром этой арганізацыі. Недзе на ўзроўні 95-го году, назіраючы, што Мікола Статкевіч паступова дрейфуе ў бок палітычнай дзейнасці, не менавіта нацыянальнай дзяржаўніцкай, а вот канкрэтна сацыял-дэмакраты, то мы ўтвараем якраз з маладых, актыўных, жвавых, мы ўтвараем Белы легіён. З 96-м доблесныя беларускія спецслужбы за тое, што старэйшае пакаленне памятае, калі Ганчар яшчэ праводзіў Віктор Ганчар свой рэферэндум аб недаверы Лукашэнку. Мы тады і Канстытуцыйны суд ахоўвалі, і мы забяспечвалі тое, што некалькі палкоў мінскага гарнізона гатовыя выступіць на абарону Верховнага Савета. То бок, разумееце, за ўсе гэта дзеянні, таму што ўсё это не адбылося. Мяне проста КДБ вывезла ў лес. Я так разумею, што вот это ланцужок Ганчар, Захаренко, ён мог з мяне пачацца.
Але ж я перажыў клінічную смерць, я страціў багата крыві, але ж чамусьці жывы застаўся. Я недзе 3 тыдні потым у бальніцы ў Слуцку праляжаў, таму што это ўсё было пад Слуцкам. Калі мяне запытаюцца, ці ёсць сведкі, ёсць. Сцёпу Сухаренку запытайцеся, это ён кіраваў. Сцёпа Сухаренко, Михаил, ён тады быў начальнік аддзелу КДБ па барацьбе з тэрарызмам. Вот ён непасрэдна кіраваў. І непасрэдна, я вам скажу, удзельнічаў Хлышченко. Ён тады быў рэгіянальным операм якраз па лініі КДБ, а пазней ён перавёўся ў МУС і заканчваў ён, па-мойму, службу ўжо ці то кіраўніком першамайскага рауса, я ўжо не памятаю, ці то савецкая у Мінску. То бок вот вам жывыя сведкі, да, якія пры змене ўлады можна будзе запытацца. Хто кіраваў, чаму без завядзення любой крымінальнай справы мяне вывезлі ў лес закапваць? Ну, то бок будзе з кім і пра што пагаварыць. Далей глядзіце, я чаму спакойна агучваю этой рэчы, таму што, ну, па-перш за ўсё, мне няма чаго хаваць, я чалавек сумленны. Па-другое, Шэйман таксама быў пра гэта ўзгадаў адзін раз. Адзін раз, калі ён вяртаўся з Афрыкі, якраз Лукашенка яго ўзяў назад кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта, ён прагаварыўся пра тое, што 150 неперамірымых в лесу пад Слуцкам ці парыхтавалі ваенны пераварот, але ж мы ўсё гарманічна як бы развялі, ўсё тэхнічна павырашалі, афіцэрам там далі, маўляў, пасады на павышэнне, то бок, ну, вот нікога не забівалі, нічога, то бок Шэйман пахваліўся сваёй дэмакратычнасцю. Я агулам быў здзіўлены, сапраўды, мы да 150 чалавек у лесе пад Слуцкам. Так і было 6 дзён, ці нават 7 дзён было спакойна. Потым, гляджу, з'явілася наружка, то бок, відаць, нехта ўжо стукануў. На 8 умоўна прыязджае начальнік слуцкага рауса, глядзіць на нас і задае сакральнае пытанне. Я, говорит, не понял, вы что тут собрались, Лукашенку свергать, что ли? На что я абсолютно симметрично отказываю. Я кажу, ну да, что, нельга? И он так трошку так это подвис. Потом, ну ладно, хрен с ним, с Лукашенкой, но тогда перейдите в соседний район. А мы как раз стояли на мяжи Слуцкага и Узденского района. Вот там ставление сапраўднае, якое было і до таго ж Лукашэнкі. Бо усе ўсё разумелі, але ж чамусьці усе дарослыя людзі гуляліся вот у эту вот гульню. Вот такі вот мой генезіс. Далей я быў змушаны, паколькі натуральна арганізацыйныя здольнасці былі ацэненыя, закапваць яны не рызыкнулі. А чаму не рызыкнулі? Таму што вот тыя падзеі 96-го года, калі мяне ўжо першы раз увозілі закапваць, ім вельмі не спадабалася. Якраз вот той вот Міша, пра якога я ўзгадваў, начальніка аддзела па барбе з тэрарызмам КДБ, яго паралізавала, аказваецца, я нават не ведаў. І потым на мяне выйшлі ягоныя супрацоўнікі, папрасілі, паслухайце, я вот быў вельмі здзіўлены, і на той час я сам у гэтым нічого не разумеў. Дакладам мне было сфармулявана: надо, чтобы ты Мишу простил, а то Миша висит между мирами и умереть не может. Во. Ну, я халера яго ведаю, но вот сапраўды прыйшлі мы да этого Миши, сядзіць, это самое, это полковник славный, ни рукой, ни ногой не варушыць, адны этой вочы. Ну і, відаць, вот на ўзроўні душы нейкая камунікацыя адбылася, ўсё ж таки я яго дараваў. І пасля гэтага я ўжо некалькі разоў яго бачыў, ну, там літаральна цягам месяцу, кафе «Паляўнічае», хто памятае, у Мінску, ён там жыў недалёка за ЦУМам. Ужо ён жвавенька бегаў, там падбухіваў ўжо, ну і недзе цераз месяц, як бы так, ужо душа пакінула цела і пайшла. То, відаць, вот товарищам з КДБ очень не понравилось вот тое, што адбылося. І другі раз вот яны мяне закапваць, відаць, не вырашылі, таму наша вот эта схема са спробай перавароту яны не рызыкнулі разганяць. Больш таго, яны не рызыкнулі разганяць, таму што 150 чалавек, якія былі, якіх мы сабралі, это людзі рэальна з баявым досведам, падрыхтаваныя. Так што вот такі вот генезіс. Пасля гэтага, паколькі я пастаянна быў пад вокам у КДБ, я быў змушаны з'ехаць з Беларусі. Крайні раз, калі яны мяне па-сур'ёзнаму зачапілі, это 2007 год, калі гэты пакет з гайкамі ўзарвалі. Вот я тады быў заехаў, наколькі это самае дзён у Беларусь, мяне тут хлопнули, арыштавалі. Разам з Міраславам Лазоўскім, яшчэ 2 нашых байца з легіёна зачапілі.
патлумачыўшы, типа, вы з вашай падрыхтоўкай маглі это зрабіць. Ну, дзякаваць Богу, на той момант і генпракурор, і ўсе, як бы так, ніхто не даў дабро, пратрымалі нас 10 сутак, ну, акрамя таго, што суткі ў КДБ мы былі, і ўсё ж такі нас выпусцілі. Хаця пагаворваюць, запрашвалі для нас летні это самае. Артыкул был да 10 гадоў. Яны нават не завялі артыкул па барацьбе за тэрарызм, а менавіта хуліганства з асобым цынізмам. Я так і не ведаю, што у нас ёсць такі артыкул, але ж ён да 10 гадоў пазбаўлення волі. Ну і от пасля 7-го году, калі ўжо выпусцілі, то я мала жыў у Беларусі, я ў асноўным паехаў. Ды і ведаеце, пасля вот той клінічнай смерці, якую я перажыў у 96-м, калі вот у лес экскурсію меў, я неяк іначай пачаў успрымаць свет. Яно часта бывае, хто праходзіў па краю жыцця і смерці і заходзіў на той бок, то яны неяк, ну, трошку інакш пачынаюць успрымаць, болей трошку бачыць, болей адчуваць. І от мне стала цікава, я тады паехаў па Тыбетах, па Індыях, вывучаць, што, як свет уладкаваны, як што. Ну. І нарэшце ўсё ж такі вярнуўся да Украіны ў 14-м годзе. Вярнуўся да Украіны, таму што я шчыра спадзяваўся тое, што не ўдалося ў нас, а што якраз за кошт, тады якраз была слабая дзяржаўная ўлада ва Ўкраіне, але ж пры гэтым быў вельмі моцны грамадскі сектар, грамадская супольнасць. То мне і падавалася, што это якраз добры задатак для таго, каб Украіна нарадзіла новую сістэму дзяржаўнага кіравання. Узгадываліся полацкае веча, наўгародскае веча. Наш рэгіён, я нагадаю, што ўсё ж такі Новгарад – это 4-я усходнеславянская мова, найбольш бліжэйшая да Расіі, але ж Расія іх выразала. Я нагадаю, што ў Цвір'і першы герб быў пагоня, але ж, ну, ўсё это знішчана. То бок, разумееце, сэнс не ў тэрытарыяльнасці, а сэнс менавіта ідэалагічным. Я вот спадзяваўся, што нешта такое здольнае нарадзіць Украіна. На жаль, алігархат не даў нічому з гэтага рэалізавацца, ну, але ж маем, што маем. Тым не менш, на сённяшні дзень абсалютна шчыра падтрымліваю Украіну, шчыра, адкрыта, таму што разумею, што ва Ўкраіне зараз вырашаецца лёс не толькі нашага, як бы, вот, славянскага свету, але ж і лёс, па сутнасці, Еўропы. Так што, ну, вот такі вот мой генезіс. На ўсе пытанні адкажу, закрытых тем няма. Понятно. В общем-то, краткий экскурс в историю Бульбы мы получили. Вот. Я буду зачитывать вопросы так, как они прилетали по очередности, как они прилетали. Ты мне, конечно, извини, но я считаю, что так будет более правильно, потому что сейчас люди еще в чате пишут вопросы. Но есть те, которые все-таки до этого в чате в Телеграме написали и давно ждут ответов. Так вот, первый написал вопрос человек с ником Дихлофос. Почему так долго решается вопрос об оборудовании помещения для изготовления маскировочных сеток? Приходится ездить на разные точки в Варшаве, чтобы там вместе с украинцами их плести. Неужели только из-за боязни дать повод Лапко писать новую анонимку? Вот. Для наших зрителей объясни, кто такой Лапко, вот, вашу вот эту вот, скажем так, стычку с молодежным хабом, да, я бы вот с этого начал. А потом уже можно рассказать, почему сетками так долго вопрос решается. Добро, тады пра сетку, можа, нагадаеш, я тады пачну это самае. 2023 год, лето, я сижу ў Киеве спакойна, а мы перад гэтым правялі канферэнцыю якраз па Беларусь 2.0, робім разам. Правялі канферэнцыю сваю і не сталі яе шырока публічыць, таму што зразумелі, што трэба падрыхтавацца менавіта да моманту, калі праект Ціханаўская, які, на маё разуменне, створаны выключна для сцягнення ўвагі і фінансавых сродкаў на сябе, што гэты праект пасля 25-го года, калі Лукашенко праводзіць выбары,
то Ціханаўская робіцца проста хорошым чалавекам, прэзідэнт-элект пазаўчарашніх выбараў. То бок свядома мы адклалі раскрутку Беларусь 2.0 і ў прынцыпе паставілі задачу паміж сабой, што нам трэба стварыць сваю асацыяцыю якраз па лініі Беларусь 2.0. А юрыст наш узяўся этым апекавацца, ну і прынёс інфармацыю, што кажа, слухайце, у Польшчы асацыяцыю, каб зарэгістраваць, это мінімум 6-8, а то бывае і год, што это як бы доўгая гульня, доўгая песня. Ну ладно, мы вырашылі, што давай як бы так падумаем, якія ёсць варыянты. Цераз некалькі дзён ён тэлефануе, кажа, слухай, тут з надзорчай рады беларускага моладзевага хаба тэлефанавалі і просяць, яны лічаць, што хаб канчаткова знішчаецца знутры, таму гавораць, што мне, Латушку, як бы шукалі чалавека з нейкім аўтарытэтам для таго, каб усё ж такі зайти як антыкрызісны менеджер для ратавання якраз хаба. Я прашу юрыста, кажу, ты паглядзі тады, наколькі там усё правамоцна, наколькі адпавядае заканадаўству. Праходзіць некалькі дзён, ён тэлефануе, кажа, да, паглядзеў, усё адпавядае статуту і польскаму заканадаўству, усё добра. Но я вяртаюся з Украіны, прыязджаю ў Польшчу, падаем дакументы на рэгістрацыю у КРС так званы, як это суд раяновы, ці як ён там правільна завецца. Глядзі, значыцца, тут трошку варта было б, напэўна, падзяліцца дакументамі. Я табе заранее трошку скидываў, да? Какие именно поставить? Да. Першы дакумент я б паставіў зварот. Ён яшчэ ў траўні месяцы адбыўся. У траўні месяцы. Ён самы такі чумазенькі. Самы чумазенькі, там багата чого закрэслена. І там, по-моему, на ім нават лічба стаіць, лічба номер 6. Да. Ага. Да. Звярніце увагу на дату рэгістрацыі. 15.05. Яшчэ рэйдэр Бульба, ён як бы так, нават не даляглядзе, ён яшчэ не здагадваецца, што ён можа стаць рэйдэрам. Калі уважліва азнаёміцца з тэкстам ліста, то выканаўчы дырэктар беларускага моладзевага хаба Саша Лапко звяртаецца у якраз інстытуцыю польскую, якая адпавядае за арэнду памяшканняў муніцыпальных, з просьбай перадаць хаб, дакладней перадаць арэндны офіс на пляцы Канстытуцыі 6, перадаць каму вы думалі? Лявончыку. Лінкет медзя Лявончыка, абгрунтоўваючы тым, што хаба ўсё кепска, грошай няма і бліжэйшым часам не прадбачыцца, таму каб ішла эфектыўная работа, то давайте мы перадамо Лявончыку, ён справіцца. Далей пачынаецца цікавае. Абсалютна недавно мы знайшлі дакумент ад імя офіса Ціханаўскай. Ён падпісаны ўжо 5 числа, 5 чэрвеня, 5.07.23. Паўтараюся, рэйдэр Бульба зойдзе яшчэ толькі 02.08. У гэтым лісце да польскіх рэгістрацыйных органаў чамусьці пан Дабравольскі вельмі просіць прыскорыць рэгістрацыю клона беларускага моладзевага хаба. Разумееце, у Польшчы няма забароны, не можа быць дзве асацыяцыі з аднолькавай назвай, але ж можа быць асацыяцыя і фундацыя, яны могуць быць з аднолькавай назвай. І лапкі якраз ідуць на хітрасць, яны сваю назву робяць па-ангельску, Belarusian Youth Hub,
Але ж пры гэтым яны ў статут закладаюць магчымасцю сваю назву ўжываць абсалютна на ўсіх мовах, якія ім закарціць. То бок я нагадываю, глядзіце, першы дакумент это май месяц, другі дакумент это вот 5 числа. Яшчэ Лапко не зняты з пасады. Яшчэ толькі надзорчая рада ў сваім коле, іх 3 чалавекі, Таракевіч, Баравікова і Гліннік, абмяркоўваюць сітуацыю. Ракевіч звяртаецца да Глінніка, акцэнтуе ўвагу на тое, што ў ягоным разуменні Лапко скраў больш за 300 000. Все это абгрунтоўваецца, ён усё это перапісвае. І акцэнтуе ўвагу Гліннік, што Лапко робіцца неадэкватны, ні з кім ні на якія пытанні надзорчай рады не хоча адказваць, не прадастаўляе дакументацыю па праектах на суму больш за 1 000 000. Значыцца, Ракевіч, як кіраўнік надзорчай рады, ініцыюе аўдыт. Аўдытарам пацягваецца польская сертыфікаваная аўдытарская фірма, якая праводзіць аўдыт. Я бачыў, сапраўды, сярод праводак інтэрнэт-банкінгу ёсць аплата якраз гэтым аўдытарам. Так. Аўдытарам Лапко таксама не прадастаўляе вот эту самую дакументацыю на суму больш за 1 000 000. Пасля гэта, сабраўшы ўсе гэтыя аспекты разам, надзорчая рада 2/3, таму што Стася Гліннік зрабіла выгляд, ці то не атрымала, ці то это самае, ці то як бы проста не хоча прысутнічаць. Карацей, это самае 2 галасамі з 3, 10.07 Лапко здымаецца з пасады кіраўніка беларускага моладзевага хаба. Глядзіце, як далей цікава разгортваюцца падзеі. Адпаведна, паколькі я даў згоду, то надзорчая рада прымае як бы рашэнне зацвердзіць мяне кіраўніком, тым самым антыкрызісным менеджерам. Мы пачынаем пісаць Лапко лісты, дасылаць іх афіцыйна, пра тое, што прыйдзіце, перадайце хаб і дакументацыю і ўсё, што трэба. Ну, ва ўсім свеце неперадача дакументацыі матэрыяльна-тэхнічнай базы – это крымінальная адказнасць, раз. Другое, вот да чаго я вас падводжу, да таго, што ў беларускім крымінальным кодексе это артыкул называецца «Наўмыснае банкротства прадпрыемства з мэтай завалодання актывамі». Все, абсалютна ўсе, скажем так, алгарытмы для гэтага артыкула, яны тут якраз задзейнічаны. Значыцца, далей глядзім. Лапко закрывае цалкам хаб на некалькі месяцаў, хаб закрыты. Усе нашыя просьбы дагрукацца, на лісты не адказвае. Мы прыходзім у паліцыю, тут нашу дзельніцу, кажам, што рабіць. Яны кажуць, ну напішыце яшчэ аднаго ліста, калі не адгукнецца, то проста мы вам дамо слюсара і заходзьце, скрывайце. Натуральна, пасля таго, як быў я аддадзены рашэннем КРС польскага суда, быў афіцыйна праведзены як кіраўнік арганізацыі, для польскай паліцыі это дастатковы аргумент, каб ставіцца да мяне з даверам. Яны выдаюць слесара, і 2 жніўня мы заходзім у офіс. Тут пачынаецца вясёлы гвалт. Оказывается, відэаназіранне у Лапко было выведзена на ягоны персанальны тэлефон. Ён падымае, каго б вы думалі, кіраўніка Еўрарадыё, які тут жа ж прыбягае, самы першы, і ён вот цераз яго пачынаецца якраз хваля этого хейту, які не спыняўся да гэтага часу адносна Бульбы, што Бульба рэйдэр. Глядзіце, за вот этот час, пакуль Лапко быў зняты з пасады, і да моманту, я глядзеў толькі да моманту, калі я быў праведзены па КРСу, то бок Лапко ўсё роўна не меў ужо права распараджацца тымі фінансамі. З 10 по 26.07 Лапко вывеў больш за 110 000. Кудысьці рассаваў, кудысьці распіхаў. Там ёсць сярод дакументаў і цікавыя дакументы, напрыклад, вывад на ягоную жонку 24, 13, да. Прычым
Просто вот чаму хорошаму чалавеку не заплаціць грошы, да? То бок там парушэнняў насамрэч настолькі, там ёсць валютныя аперацыі, калі Лапко выводзіць грошы быццам для абмену валюты на свае рахункі. То бок у Польшчы это ўсё крымінальныя артыкулы, разумееце? То бок там пытанняў больш, чым вот этому чалавеку насамрэч ціхенька бы сядзець і не адблёскваць, а ён вядзе агрэсіўную палітыку і расказвае, што Бульба заплаціў Ракевічу там 15 000 еўра для таго, каб завалодаць хабам. Вот мяне заўсёды здзіўляе, ты чалавек разумее, што ён скажа ў судзе? Ці ён лічыць, што Ціханаўская яго далей прыкрые, ці Лявончык яго прыкрые? Дык Лявончык здрысне это самае ў Лондан, там, дзе ён кватэрку купіў на сэканомленыя грошы ад барацьбы беларускай. Хто будзе бараніць Лапко? Я вот это не разумею, на што ён разлічвае. Ну, что я могу сказать? Я сейчас людям продемонстрировал как раз все эти документы, пока ты говорил, да? То есть там ситуация с тем, что и 23 тысячи, и 14 тысяч, да? Жене это все показал. Вот, ну, то есть, что он жене все это дело переправлял, да, то есть выглядит это очень смешно, но меня больше интересует другой вопрос, то есть получается, что это директор Еврорадио, да, то есть, как его, Свердлов, да, то есть устроил вот этот вот весь кейт, да. Это выглядит очень прикольно, потому что, в принципе, Еврорадио, ну, я его называю говнорадио, да, почему я его называю говнорадио, да. Вот. Недавно совсем вот этот вот Свердлов, я его человеком назвать не могу, это амеба, да, то есть в чате реформаторов сидел и рассказывал, что у него никаких черных списков нет людей. А ты еще в начале эфира сказал, что ты попал в черный список. Я давно в этом черном списке. Вот мне интересно, то есть перед эфиром много людей, не прошу назвать фамилии, имена там или кем они занимаются, много людей тебя просило не выходить ко мне в эфир? Да. Мінімум 4 чалавекі, якія мне настойліва рэкамендавалі, не крый Божа, не хадзіць да віруса, таму што, ну вот, вірус очень токсичный, понимаете ли, тому вот с кем заўгодна, лишь только не з ім. Я шчыра скажу, што я прыняў рашэнне вот пахадзіцца на это інтэрв'ю, таму што мне падаецца, што як бы б там не было, што сярод вот якраз тваёй аўдыторыі збіраюцца людзі, якія здольныя скласці 2+2. Не вот это вот, якім сказалі Бульба рэйдэра, яны вот 1,5 гады ўжо бегаюць, это «О, Бульба рэйдэр, о». Вяртаючыся да рэдактара Еўрарадыё, ён сапраўды першы прабег, да. Але хваля не за ім, разумееш, увесь інфапоінт, практычна ўвесь інфапоінт яны спусцілі на нас. Ну, ты можешь не рассказывать, я, в принципе, сам прохожу, я 4 года я с этим инфопоинтом воюю, который спускают вечно на меня, блин, и я, честно говоря, в шоке постоянно. То есть, как люди до сих пор не видят того, что происходит. Мы знайшлі платеж з выводам грошай на Свердлова з беларускага моладзевага хабу. То бок у іх як бы свая каманда, у іх было ўсё добра, яны пілілі грошы добра. А тут нейкія злыдні з надзорчай рады чамусьці. Я не ведаю, што ў іх там адбылося, ці яны перасталі дзяліцца з Ракевічам, ці это вот Лявончык это галаву задурманіў. Лявончык для мяне ўвогуле як бы дзіўны персанаж, таму што глядзі, першы раз ён каля нас, я маю на ўвазе Белы легіён, ён з'явіўся недзе ў 2017 годзе. Якраз калі нашых хлопцаў перасажалі, нашы хлопцы сядзяць амерыканцы. Ну, а мы тады ўзялі канцэпцыю ў першую чаргу як бы так ціснуць на дыпламатаў. Разумелі, што ўнутры мы нічога не даб'ёмся. Ну і плюс да гэтага, это была першая ініцыятыва, калі мы звярнуліся, нашыя сябры звярнуліся да грамадскасці, што нам рэальна трэба дапамога і на адвакатаў, таму што 37 чалавек сядзела, і на дапамогу сем'ям, таму што сем'і засталіся адны з малымі дзіцямі, як бы так няма чым карміць. І сапраўды тады беларусы адгукнуліся, беларусы падняліся. І от тады першы раз з'явіўся, выйшаў на старога нашага аднога сябра, выйшаў якраз Лявончык з прапановай, а давайте мы
Это самое, я ўсё умею, у мяне ёсць усе інструменты, давайте я вам дапамагу сабраць грошы. Вы думаеце, мы даведаліся, колькі грошай было сабрана? Ды ні халеру падобнага, нават не блізка. Далей болей я глядзеў ужо, як стрыжак гаворыць, далей болей да это buy help. Чамусьці Зяньковіч, які зараз сядзіць, Юрась Зяньковіч у турме, чамусьці падымаў пытанне пра тое, што это як юрыдычная установа такой арганізацыі не было. То бок уражанне, што проста на прыватныя рахункі без усялякай справаздачнасці яны збіралі грошы з усіх беларусаў, якія актыўна адгукнуліся на падзеі 2020 года. Што яно, куды яно далей пайшло? Ну, слухайце, тут здзіўляцца няма чаму, таму што, калі чалавек, я пра Лявончыка, купляе сабе кватэры ў Лондоне, ў Варшаве, то вот вам і адказ на пытанне. Не, ну, Леончик, я его, это, как его, вызывал на дебаты, он сдриснул, как этот, я не знаю, как его можно назвать, сыкло, блин, сыкло. И еще везде пытался рассказать, что да, это, как его, я якобы не иду к нему на дебаты. Да это выглядело вообще, блин, смешно. Я ж у себя на канале ему на каждый его высер печатал ответы. Вот, во-первых, но вот эта вот ерунда по поводу того, что они пытаются людей, которые говорят правду, назвать токсичными и так далее и тому подобное. Кто же они, кем они являются, если они, по сути, до сих пор все, что было сделано против режима Лукашенко, равно нулю. Вот. Но давай вернемся к тому, что все-таки вот человек задал вопрос по поводу сеток, и я бы хотел получить все-таки ответ, почему до сих пор этого нет. Глядзі, мы шчыра дапамагаем, я з 14-го года дапамагаў это самае, дапамагаў фронту. У тым ліку у мяне быў айцішны бізнес у Кіеве, але ж у мяне загінуў пад Ілавайскам лёг мой блізкі сябар з Горлаўкі, Мікола Беразовы. Мікола, і неяк мяне так уразіла. Ён, разумееш, вельмі такі дабрадушны, у яго пазыўны быў Вежа, ён сапраўды пад 2 метры такі. Абсалютна, вот у душы, просто настолькі добры чалавек. Так вот ён выцек цераз маленькую дзюрачку. Ён атрымаў снайпера кулю у пахавую зону. І ты ведаеш, не было, як там ні жгут не накладзеш, нічога не зробіш, ён просто выцек. І мяне вот настолькі это так уразіла, я не мог паверыць, што Мікола загіне, таму што, я неяк сам сабе вот са сваімі тыбецкімі як бы так ведамі пабудаваў такую карціну свету, што чалавек гіне, як бы цела гіне тады, калі ўжо не цікава чалавеку нічога, як бы задач няма. А тут у нас з Міколам, в прынцыпе, это быў першае падраздзяленне батальёну Азоў, дзе ўсе ведалі гімн Белага легіёна, дзе яны ўжо спявалі. Мы разумелі, што это падраздзяленне якраз это па заканчэнні вайны ў Украіне пойдзе на Беларусь. І тут Мікола гіне, разумееш. Я вельмі доўга не мог паверыць. Але ж мяне вот настолькі это ўразіла, што я тады закінуў бізнес. Мы пачалі збіраць тады толькі мы даведаліся пра парашок Цэлекс. Ён прыроднага паходжання, ён не хімічны, таму абмежаваныя колькасці. А пачалі мы збіраць самы парашок, купляць цераз амерыканцаў, цераз ізраільцян, камплектаваць аптэчкі і вазіць якраз туды на нуль. Я памятаю, як тады украінцы ставіліся, ты разумееш, што праязджаеш бліжэй да нуля, праязджаеш блокпасты, і калі яны бачаць, што ўсе 4 паспарта, увесь экіпаж з беларускімі пашпартамі, і мы ведаем усе паролі, што мы свае, як бы у украінцаў аж на вочы пачыналі свяціцца, яны разумелі, што яны не адны, што ёсць браты, якія іх падтрымліваюць, разумееш. І наколькі сітуацыя памянялася потым. За вот Лукашэнкі, за ягонай суўдзелу ўсяго этого суагрэсіі. На сённяшні дзень, не мне табе тлумачыць, якое стаўленне да беларусаў унутры Украіны, да. А наконт сеток, я вертаюся. Извини, перебью, секундочку, извини, пожалуйста, что перебью, да, то есть ты говоришь, нет тлумачить. Конечно же, если учитывая, что Тихановская долгое время, на Украину кричала, нам не надо, как в Украине и так далее и тому подобное, и на людей, которые здесь пытались что-то сделать, реально всех собак спускали в виде инфопоинта и других организаций.
понимаешь, то что здесь удивляться тому, что сейчас на данный момент единственные, кто более-менее защищают, скажем так, отношения к белорусам в Украине, и не только в Украине, и в Европе и так далее и тому подобное, это наши воеры, которые воюют на нуле. Я не говорю про там, как их штабы там и так далее и тому подобное. Я не про них говорю, я говорю про воеров, да, то есть вот знают, что вот наши воеры находятся там на это. Все. Остальное, грубо говоря, кто-то помогает там в Украине, кто-то возит там колеса, кто-то еще что-то возит, да, то есть, но про это молчание. Молчание в наших СМИ полное, то есть ноль, этого как будто не происходит. И в итоге, блин, получается, что вместо того, чтобы показывать, что мы, ну, то есть участвуем, мы здесь, мы помогаем и так далее и тому подобное, наши СМИ, блядь, в жопу язык засунули. Вот первые вот эти вот как раз Свердловы, Говнорадио, это наши гниды и все остальное. Извини, что я перебил. Да, так я до того, что я постоянно допомагаю, чым магу, воно это самае. І летась мы грэлкі перадавалі, хімічныя грэлкі, то бок тэрмабілізну збіралі, это самае перадавалі. Зараз дапамагаем вот то, што Алена Жаркевіч робіць па лініі аўтапалка па ўсім па гэтым. Сеткі, да, мы таксама плануем, але ж глядзіце, у нас у чым праблема. Лабко з Лявончыкам яны ж такія помслівыя. А яны што робяць? Ад самага пачатку ну, Лявончык нас абвінавачваў, запусціў слух, што, па-першае за ўсё, у нас фашысцкая сімволіка, таму што Беларусь 2.0, там было 4 рукі, якія разам узяўшыся, вот яны знайшлі ў гэтым нейкую свастычнасць. Ну, але ж я Ну, разумею, што это на проста лукашизм похоже. На лукашизм. Да-да-да, Они тоже ініцыю, везде якую видят это. трэба было запусціць, каб Вот, патлумачыць, што мы не хорошие. кстати, извини, пожалуйста, иначе я просто забуду про этот вопрос. Это мне вопрос направляли в бота, да, то есть поэтому этот вопрос, он анонимный, но вопрос был такого плана. Почему желтые сливы защищают Леончика, а не защищают тебя? Вот, если ты такой плохой. Вот так вот было написано. Я таксама здзівіўся, прачытаўшы на жоўтых слівах, яны цалкам версію адстойваюць тую, якую Лявончык прапіхвае. Не ведаю, можа, у іх это взаемадзеянне добрае, не ведаю, што я тут магу сказаць. Гледзячы на радавод пана Лявончыка і сённяшняй ягонай сям'і, ну, тут багата пытанняў узнікае. Чаму, вот глядзі, вот, напрыклад, маю мамку яшчэ год таму вывалаклі з-пад Валожына, прывезлі ў Менск, прымусілі запісаць відэазварот нейкі да мяне, каб я пазнаёўся. Але ж, дарэчы, вот шчыра скажу, відэазварот так і не перадалі, хаця мамцы абяцалі, што перададуць. То бок ці пасаромеліся, ці што, не ведаю. А у Лявончыка, ну, даруйце, бацька былы палкоўнік Міністэрства абароны. Ну, зараз, да, што ён там узначальвае, геадэзічную нейкую станцыю, ці што? Это самае, цесць быў фінансістам у Шэймана, зараз фінансіст у Лукашэнкі. Якраз чалавек, які вельмі добра разбіраецца, як вот... А еще Совбезе работал. Як Лявончык сказаў, да, што типа мае ўсе інструменты і ведае, як грошы хаваць, да. Ну, мамка, дзе ў яго мамка? По-моему, 5448. 5448, я нагадаю, акрамя міліцэйскай часткі, там яшчэ цэнтр праслужкі савецкіх часоў. Я не здзіўлюся, калі яна там, вот конкретно. А мамка, я не помню, это как его, теща у него в части работает офицером, а мать у него в военной академии преподаватель. А отец, это как его бывший военный, а сейчас, как его, Белгидромедцентр. Короче, все полностью номенклатура. Ну, так разумееш, маіх тузаюць, маіх это самае. Я быў змушаны да таго дайсці, а яны зашугалі настолькі мою сестру, губопікі гэтыя, што яна просто мне тэлефануе, от крайняя размова была у нас год таму, мы з-за таго больш часу і не размаўлялі ніколі. Ты нас используешь как щит, как это самое, как заложников. Я кажу, чекай, я скарыстовваюць і вас скарыстовваюць. Я кажу, у вас один шанец, отрекайтесь от меня, я все равно не сойду с того, чем я займаюсь. Это мое сумленне, все. Ну вот, пасля гэтага ўсё, з сестрой мы ні разу не камунікавалі, ўсё як бы так перарвалася. А глядзі ты, вот такого вот слаўнага змагара, які папаўняе бюджэт Беларусі, чамусьці ніхто не кранае, значыцца, ён для іх карысны чалавек, да?
Ну, мы Ну, же с все вами его разумеем, родственники что... работают там же, да? Да-да-да-да-да-да-да-да. Смежники. Династия. Так у нас же ж уже пару династий оформилось, да, Вечорки, это Лявончики, якія гатовы змагацца до конца да скону дзён сваіх, да. Галоўнае, каб барацьба не Тихановского. завершылася, да. Вот я заўсёды здзіўляўся, вот, слухай, я вот калі ўзгадываў ваенны пераварот, ну, аднаўленне канстытуцыйнага ладу ўзброеным шляхам, якое мы рыхтавалі ў 96-м, нам тады абышлося это, ну, я табе скажу так, недзе пад паўмільёны даляраў. Ну, на тыя часы это былі вялікія грошы. Можна сказаць, што інфляцыя, там траля-ля, там пакупніцкая здольнасць, але ж ну добра, на сённяшні дзень это 5 мільёнаў даляраў. Так вот это ж пражалі вот толькі з 20-го года пачынаючы, пражалі 170 мільёнаў. Но 170, вот шчыра, я б ужо арганізаваў тры рэвалюцыі з народнымі гуляннямі і 2 без народных гулянняў. Але ж ну вот у людзей пра гэта, іх не цікавіць вырашэнне пытання менавіта ўнутры Беларусі. Яны згодныя цалкам вот усё жыццё абслугоўваць фінансавыя потокі, абы крый Божа нічога не пайшло на сапраўдную барацьбу ўнутры. Всё. Я не ведаю, каму прыпісваюць і каму належыць сапраўды вот эта думка пра тое, што пры змене ўлады, ну, прыпісваюць ці то Керанскаму, ці то каму, што пры змене ўлады можна не мяняць гэтых самых извозчиков, прастытутак, і я б дабавіў сюды зборшчыкаў дапамогі, фінансавай. Яны будуць верна служыць, яны будуць на ковід збіраць, на байхелп, на што заўгодна, на полк Каліновскага, яны будуць збіраць. Вечна галоўнае, каб грошы ішлі цераз іх і пад іхнім кантролем. Всё. Здесь я с тобой согласен. Давай я все-таки перейду к интересным вопросам. У меня... Так я наконт сетак усё ж такі дарую, это мы тут загаварыліся, да, Ну. калі ўжо сам згадаў, то глядзі, значыцца, у чым пытанне. Значит, Лявончык з Лапко пастаянна як бы так падштурхоўваюць каго-небудзь пісаць на нас кляўзы. То бок спачатку, да, у нас была фашысцкая сімволіка, потым у нас быў цір. Ну нереально, цір, ну не робіцца, это мазгі трэба мець у каменным мяшку, у пакоі, ну скажем так, 8 на 15, ну не робіць цір ніхто. Сам сябе заб'еш рыкашэтамі. Далей яны, чарговая кляўза была ўжо на тое, што у нас тут это баявыя мастацтвы. Што у нас няма ні ліцэнзіі, ні дазволу ад горада, што мы тут баявым мастацтвам вучым. Потым я ўжо не памятаю, яшчэ было некалькі кляўзаў. Крайняя кляўза была пра тое, што у нас булачкі не свежыя. Хаця у нас зусім тых булачак няма, але ж булачкі у нас не свежыя. Разумееш, яно здаецца, вот усё бесплодна, як бы так здаецца бздура, ўсё, але ж у Польшчы на кожную вот такую кляўзу ЗГН мусіць рэагаваць. То бок дзяржаўныя органы мусяць збіраць камісію, прысылаць да нас камісію, якая правярае, спраўджвае, піша даклад, што не пацвердзілася. Ну, то бок мы іх уже дасталі, ну, не мы дасталі, а якраз вот Лявончыкі дасталі тым, што натуральна мы калі запытваемся вот тыя камісіі, якія прыходзяць, покажите прозвішча, хто піша. Не-не-не, мы не можем, згодна рода, это ж, ну вот, разгалошанне персанальных дадзен, мы не можем вам сказать. Крайнее, что яны написали на нас недавно, это самое. Ну, я так разумею, что это яны скарыстаюць третьих особаў. Крайнее, что написали, это, что у нас детей мы навучаем боевой зброі. И тут уже пришла нават не комиссия з ЭТЖЭСа, а уже конкретно полиция пришла. Что вот у вас тут это показываете, где у вас тут зброя, по-перше, все, а по-другое, яких детей вы вучыце ў зброі. То бок, разумееш, вот этими самыми кляўзамі яны давялі до того, что мясцовыя ўлады, ну, з радостью ўжо вот памянялі арендатора. Тем больше у нас закончился термин аренды у осень, да. Мы подали все в адпаведнасці з заканадаўствам, все документации показали, колькі у нас тут проведено мерапрыемстваў. Подали это самое больше, чем за 5 сотен подписаў наведнікаў, ну ўсё. І мясцовыя ўлады як бы так дагэтуль не прынялі рашэнне. Ідзе працэс абмеркавання з горадам. Пры гэтым глядзі, якая цікавая сітуацыя атрымліваецца. Вот, напрыклад, Рэформбай. Рэформбай бярэ, цісне інфармацыю пра тое, што вот яны пазванілі, маўляў, гарадскім уладам, і тыя сказалі, што нам ужо рэкамендавана типа высяляцца. Мы запытаемся, хто?
Не подтверждаюць. Просім абвергнуць інфармацыю, пішам афіцыйнага ліста. Так Дарэчы, это яны ж такія помойка Матольки. О чем разговор? ну, дык не Какое не ўсе ж опровержение ведаюць пра информации? гэта. Ты что? Они сейчас на Нехта твои такое документы скажут, слышит. знаешь что это, блядь, все фейк, подделка, сделанная у Польши, как это любит Лукашенко говорить, да? И везде будут рассказывать. Точно так же, как они на официальные документы на Горбацевича сказали, фейк, идите нафиг, мы ничего не будем говорить. И точно так же. И потом, куда ни посмотришь, везде это как его, какие-то, блин, непонятные концы с ГРУ связаны. Причем не с КГБ, а с ГРУ. Так яно цікава, глядзі, это самае. Мы напісалі афіцыйнага ліста ва ўсе это ведомствы польскія, якія адпавядаюць за аренду і за камунікацыю з намі. Запытваемся, ці дзяліліся вы якой інфармацыяй, ці журналістамі, ці са сродкамі масавай інфармацыі, з беларускімі. З усіх трох ведомстваў мы атрымалі пісьмовае пацверджанне. Не. Ні з кім мы не гаварылі на эту тэму, нікому не пацвярджалі, што вас выганяюць. А это вот постоянно зараз наганяюць наратыў пра тое, што на сумленні Бульбы будзе тое, што мы страцім гэты офіс. А хаці вашу мать, на сумленні Бульбы. На сумленні Бульбы то, што это самае, вот не дабіўся ў паліцыю, калі год таму падаўшы, 2 разы мы прасілі горад правесці аўдыт. А гарадскія ўлады як бы так, без вас хапае праблема, ўсё. Падалі мы ў паліцыю заяву за неперадачу дакументацыі, за вот тое, што я называў артыкул «Свядомае банкрутства прадпрыемства з мэтай завалодання актывамі». Польская паліцыя, ім так ленна займацца беларусам, ім без нас хапае чым. Яны таксама замарозілі. Вот за гэта я, сапраўды тое, што я не ведаў тады, як у Польшчы паступаць, таму што я не тутэйшы тут. Это зараз мы ўжо разумеем, таму мы зараз спакойна падалі ў паліцыю, і паралельна, каб не было як вот летась, паралельна ўжо напісалі тое ж самае, падалі ў прокуратуру. То бок спадзяюся, што зараз ужо справа пойдзе значна весялей. Падалі мы пералічылі вот тое, што няма матэрыяльна-тэхнічнай базы, дык это з той дакументацыі, толькі з той часткі дакументацыі, якую мы маем, там ужо на 70 000 не хапае. І тое, што Лапко вывеў это самае з рахункаў, калі ўжо не мог распараджацца рахункаў больш за 110 000. Итак, сейчас я хочу интересные вопросы все-таки позадавать. Человек мне в бота написал, не знаю кто, потому что удаленный аккаунт. Удалили аккаунт сразу же, после того, как написали в бота. Но вопросов их 3, да? Вот. Написали блок взаимосвязанных вопросов к эфиру с Бульбой. Первый вопрос. На закрытой конференции «Беларусь 2.0», прошедшей 29-30 июля 2023 года в Варшаве, был сформирован полностью новый состав БМХ. Это Белорусского молодежного хаба, видимо, да? Можете ли вы объяснить, какие конкретные причины помешали вам передать полную информацию о ситуации с БМХ новому составу команды? Ой. Что я сгубился шчыра. Еще раз. На закрытой конференции «Беларусь 2.0», прошедшей 29-30 июля 2023 года в Варшаве, был сформирован полностью новый состав Белорусского молодежного хаба. Можете ли вы объяснить, какие конкретные причины помешали вам передать полную информацию о ситуации с Белорусским молодежным хабом новому составу команды? Тому што я іх сам не ведаю. Я ўжо пачаў з таго, што мы на пачатку размовы. Я ўзгадываў, што канферэнцыя «Беларусь 2.0», і то, што мы перад гэтым абмяркоўвалі, што нам трэба сваю асацыяцыю стварыць. Таму што «Беларусь 2.0» якраз уваходзілі людзі. Я нагадаю, это праект. Праект мы пачыналі яго ў 2020 годзе разам з пратэсным актывам. Ідэя якраз была нарадзіць новую мадэль дзяржавы ў шырокім грамадскім абмеркаванні. Не так, что там пару разумных збяруцца, нешта напишуць, это спусцяць народу, скінуць і потым здзіўляюцца, што яно нічога не жывае. Калі памятаеце, быў такі тэлеграм-канал «Менск разам», то вот цераз это «Менск разам» мы як бы так і закідывалі это ідэі, абгаворвалі. Пэўным этапам стала аб'яўленне мінскай дэкларацыі так званай. Што здарылася? Пад канец 2020 года
Под конец 2020 года імпэт у беларусаў унутры Беларусі яўна паменшыўся. То бок усе зразумелі, што тут не да зменаў і не пабудовы новай дзяржавы, тут трэба выжываць. То бок на некаторы час работа прыпынілася, тым больш багата народу туды пасадзілі, з тых, хто пачынаў Беларусь 2.0 у Беларусі. У выніку на некаторы час прыпыніліся, потым сабраліся мы ў Кіеве ўжо. Якраз і Мірык тады прыехаў, яшчэ пару нашых хлопцаў з легіёна. Мы аднавілі эту работу. Нават на той момант ва ўкраіне зрабілі сайт, усё. Пачалі як бы актыўна якраз дапрацоўваць тыя самыя тэзісы, асноўныя пастулаты гэтай дзяржавы нашай будучага. Ну, а потым пачалася вайна, то, ў прынцыпе, ўсё закінулі, таму што большасць з нашых пайшла на фронт. Мірык, он нават умудрыцца загінуў, светлая памяць яму. Вельмі яго, канешне, не хапае, але ж, ну. Я выехаў сюды, пасля кантузіі выехаў да Польшчы. Тут мы сабралі ўжо былі змушаны новы склад падшукваць. То бок у першую чаргу ўжо апіраліся на дыяспары, у тым ліку на еўрапейскія, на заакіянскія, на нашыя. Таму я ўсё ж такі плаўна падводжу да таго, што мы абмяркоўвалі, што нам трэба свая асацыяцыя, стварэнне сваёй юрыдычнай асацыяцыі. Але ж паколькі юрыст сказаў, што якраз это можа заняць ад паўгады і болей рэгістрацыя, мы ж не такія спрытныя, это Лапко тлумачыў, што мы зайшлі ў офіс, скрылі офіс 2 жніўня, а Лапко ўжо мае клон хаба, і яго журналісты тады запыталіся, як так можа быць, от 2 числа яны зайшлі толькі ў офіс, а вы ўжо 2 маеце новую фундацыю беларускі моладзевы хаб. На што Лапко вот тады так это клончыва, што типа, ну вот подключылі ўсе свае сувязі, ўсё, нам тут дапамаглі, ўсё, ну. То бок, вяртаючыся да галоўнай думкі гэтага пытання. Пасля кансультацыі з юрыстам, які паглядзеў дакументацыю беларускага моладзевага хаба, менавіта асацыяцыі не клона, а менавіта асацыяцыі, і пацвердзіўшы, што тут усё законна, і згодна статуту, і згодна польскага заканадаўства, мы пагадзіліся ўвайсці у кіраўніцтва беларускага моладзевага хаба. Пры гэтым Ракевічу, Баравіковай, Гліннік мы прапанавалі пакінуць свае пасады. А вот якраз гэты аргумент Лявончык скарыстоўвае дагэтуль, бегаючы па амбасадах і расказваючы амбасадарам, у першую чаргу тыя, якія маюць беларускія праграмы, што Бульба з Ракевічам працягваюць піліць бабло. Так вот, я вам шчыра скажу, за вот это 1,5 гады мы не мелі ніводнага гранта, таму што якраз Ціханаўская і ўся яе атачэнне усім якраз і дыпламатам, і кіраўнікам фондам патлумачылі, што Бульба пошел не демократическим путем, понимаете, поэтому с ним нельзя сотрудничать. Вот. Скажу одно, что они так поступают, по сути. Либо ты с ними, либо они бегают и везде пытаются рассказать. Я могу тоже много чего рассказать по этому поводу. Здесь по Украине в свое время бегал Ковалевский по кабинетам вышестоящим, которые там совсем недалеко находятся от Зеленского, и рассказывал про то, что вируса надо отсюда выгнать, потому что вирус работает на КГБ. Вирус после этого, кстати, прошел 2 полиграфа. Вопрос не в этом, вопрос здесь в другом. Где сейчас Валерика, где я нахожусь? Почему-то я остался в Украине, а Валерика отсюда выгнали нахрен. Причем пинками под зад. Вот и все. Вот вам вся история, того, что происходит. И когда ты начинаешь разбираться, а кто у них это, вот эти лобки и всякая другая ерунда, то ты понимаешь, что там все очень сильно повязано с номенклатурой Лукашенко. Причем тести, сваты, братья, и так далее и тому подобное, которые до сих пор там работают. Давай перейдем к следующему вопросу. Здесь блок из 3 вопросов. Первый я тебе зачитал. Второй. Какие факторы повлияли на принятие вами единоличных решений без согласования с командой в течение последующих 6 месяцев? То про что? Это вот тот же блок вопросов, что
новый состав команды БМХ, да, вот, видимо, кто-то из них, потому что, еще раз говорю, аккаунт удалили, да, спрашивает, какие факторы повлияли на принятие вами единоличных решений без согласовывания с командой в течение последующих 6 месяцев после того, как ты пришел в белорусский молодежный хаб? А глядзі, што адбылося. Калі я зайшоў, то як бы здавалася, вакол было багата хорошых такіх вот справядлівых людзей, якія гараць ідэяй. А мы явно не шли воевать, мы просто разумели, что это будет инструмент. Я паўтаруся, я марыў на базе якраз хаба зрабіць інстытут падрыхтоўкі менеджмента якраз по новой модели беларускай дзяржавы Беларусь 2.0. А што адбываецца далей? Пачынаецца хваля хейта, а ўвесь інфапоінт з усіх сродкаў, з усіх уцюгоў беларускіх верашчаць пра то, што Бульба рэйдэр. І вот тут пачынаецца праверка якраз для сяброў Беларусь 2.0. Я табе скажу, што першы ў нас расмактаўся юрыст той самы, а потым яшчэ некалькі чалавек. І ў прынцыпе вот па выніках этой хвалі хейта застаўся адзін Бульба вот з той камандай людзей, якія да Беларусь 2.0 ніякае дачынення не маюць. Так што вот бачыш, вот такі вот, скажем так, ну вот краш-тэст прайшла Беларусь 2.0 і ну я паглядзеў, ну дзякаваць Богу, што Окей. Третий вопрос из этого же блока. Сколько участников из старой команды осталось с вами после вхождения в хаб? И как вы объясняете их уход? А я ўжо адказаў на ваше пытанне. Вот калі пачалася хваля хейта, то разбегліся ўсе пахаваліся. Кожны знайшоў аргументацыю. Частка з іх аказалася, што нават грошы атрымлівае ад тых же ж фондаў, што ціханятніўся, то яны плавненько так это вот ад берага адштурхнуліся, сказалі, ну як бы ты, конечно, хороший чалавек, але ж нам вот гранты нам мілее. Ну. Паўтаруся, для мяне это вот такі вот асабісты краш-тэст быў таксама. Хорошо, здесь следующий вопрос задает тоже человек в бота. Самый главный вопрос для Бульбы. За что он живет последние 10 лет и за что ему набили морду в Украине и заставили уехать в Польшу? Насколько я понимаю, про лицо в Украине заставили уехать в Польшу, это ситуацию ты объяснял в интервью бывшему доброохотнику Ляхвичу, насколько я понял. Лахвичу, Да. это самое, он не бывший, он назад поехал на контракт, он заключил контракт зараз, да. Вот, я помню. Ну, глядите. Помню эту историю. Там история была, насколько я знаю, закончилась тем, что позвонили Стрижаку, но лучше сам скажи. Так а я просто рекомендую, калі чалавек это самае, калі чалавек хоча рэальна разабрацца, то хай паглядзіце Лахвіч Бульба інтэрв'ю, там усё это вельмі грунтоўна раскладзена на пальцах. Не, ну самый главный, он здесь акцент делает именно за что ты живешь последние 10 лет. Бізнес, я быў заснавальнікам бізнеса і плюс да гэтага, ну глядзі, я перад гэтымі падзеямі на Белсаце меў праграму, быў адным з сувядоўцаў праграмы на Белсаце, нацыянальная бяспека, яна так і называлася. Праграма роўна загнулася на тым этапе, калі здарылася сітуацыя з хабам. Белсат заняў такую праціханоўскую пазіцыю, а паколькі Ціханоўская адразу, прыехаўшы ў Варшаву пасля гэтых падзеяў, яна з намі нават не стала камунікаваць, яна адразу пабегла туды да вот клона гэтага. Ну, я маю на ўвазе клон, это фундацыя беларускай моладзевы хаб, якая ніякае юрыдычнае дачыненне не мае да якраз асацыяцыі. То бок, ну, вот за это і жыў і. А наконт набіцця морды, так глядзіце, так это, в прынцыпе, это Ваніш і Дзімідзенка, это вам з імі трэба запытвацца. Яны спрабавалі такім чынам мяне ж это сама абвінавацілі. Я прыехаў, тады батальён Каліноўскага знаходзіўся яшчэ ў школе ў Кіеве. Я прыехаў, прывёз гуманітарку ад нашых беларусаў з Брытаніі. А мяне тут бяруць у палон і пачынаюць это самае, морду біць за то, што быццам бы я скраў у іх грошы.
А грошы ўсё вельмі проста. Стрыжак тады, калі пачалася вайна, адразу пачаў збор для ўсіх дабравольцаў. Усіх, паўтараюся, не толькі каліноўцаў, таму што, ну, яшчэ яны толькі былі ў зачатку. Але ж, ну, нехта вот якраз, відаць, Демідзенка, ён такі хлопец разумны, хітры, пралічаны. Я заладжу ў Вікіпедыю, я бачу, што я заснавальнік батальёну Каліноўская. Кажу, ніхера сабе, а мяне хто-небудзь запытаўся, не? Ну і па-другое, я чым выклікаў у іх яшчэ як бы так незадаволенасць і злобу, это тым, што я прапаноўваў варыянт, які б мог сапраўды стаць для Беларусі вельмі важным. Я прапаноўваў, глядзіце, кажу, ёсць 3 сегмента. Па-першае ўсё, глядзі, калі вайна пачалася, я знаходзіўся якраз на Жаўтневым, это кругленькі домік насупраць Майдану. І ў мяне, адпаведна, пропуск быў толькі банкава-інстытуцкі, адпаведна. І з чыноўнікамі з Кабміна мы зрабілі праект батальёна Беларусь пры прэзідэнце Украіны. Я якраз прапанаваў ужо нашаму хлопцу, нашаму гадаванцу Белага легіёна, з Марынай Горкі, афіцэра, паважнага афіцэра, да, узначаліць падраздзялення. А тут прыходзіць інфармацыя пра тое, што Сахашчык збіраецца прыехаць. Ну, паколькі я, як бы, Сцепаныча на той момант я паважаў, я як бы чуў, калі Валерый Сцепаныч узначаліў 38-ю бригаду, што сапраўды яго паважалі бойцы, у тым ліку і нашы Ну, хлопцы Белага какие бойцы легіёна. его поважали? Те, которые потом белорусов избивали на улице, блин. Он, Чекай, блин, он руководил, Мы блин, теми говорим, мудаками, которые, блядь, белорусов на улице хуячили. Прости за чекай, мат. мы говорим про той час, калі он служил 2004-2005 год. Да, а потом в 2010-м его же бойцы избивали людей на улице. В чем проблема? Ну, так вот, я кажу про той час. Ён для мяне застаўся з таго часу. Вот з таго часу я яго паважаў, да. То вот глядзі, якая была ідэя. І то чым я выклікаў нянавісць у якраз Ваніша з Демідзенкам, якія хацелі все фінансы на сябе перацягнуць. Это просто альтэрнатыва Стрыжаку. Яны паглядзелі на Стрыжака, ім вельмі спадабалася. Я якраз заехаў, дарэчы, у дзень смерці Тура, у іхняй тады эту школу. Што я чую, ад прэс-службы. Выходзіць Мікола Демідзенка і кажа, ты ж глядзі, бляха, Тур загінуў, Стрыжак ужо з раніцы грошы збірае, а мы так аператыўна яшчэ не навучыліся работаць. Вот табе квінтэсенцыя, разумееш? То бок Мікола з Ванішам стваралі альтэрнатыву, Стрыжак на ваеннай глебе, ўсё. Вяртаюся да таго, што я прапаноўваў. Я прапаноўваў, глядзіце, кажу, едзе Сахашчык, які быццам бы я падазраваў, што ён мае нейкі аўтарытэт сярод беларускіх афіцэраў. Разумеў, што это падрыхтаваныя афіцэры з адукацыяй. Пры гэтым яны умоўна нацыянальна свядомыя, так сабе пад пытаннем, і не маюць баявога досведу. А другі фрагмент. Я бачу выхаванцы Белага легіёна, афіцэры, якія такія ж падрыхтаваныя, закончылі вышэйшыя навучальныя установы, якія нацыянальна свядомыя і таксама не маюць баявога досведу. Трэці фрагмент я бачу, это якраз нашыя хлопцы азоўцы, беларусы, якія ваявалі 14-15 год, якія, якая там кампетэнцыя ў штурмавіка, яны не вельмі абазнаныя ў ваенным мастацтве, але ж пры гэтым яны нацыянальна свядомыя і пры гэтым яны маюць баявы досвед. І разумеў, што якраз гэтыя хлопцы на першым этапе для афіцэрскага састава, як для нашага з Белага легіёна, так і для сахашчыкаўскіх, могуць стаць аўтарытэтам, і з гэтых 3 сегментаў можа скласціся сапраўдны полк, разумееш? Вот у чым ідэя была. За што мне просто чарговы раз перачморгнуўшы затвор аўтамата, даслаўшы патронік, што дед, ты что, бессмертный, что ли, блядь? Оказывается, я бессмертный, да. То бок, разумееш, практычна я паўтаруся, што Ваніш і Демідзенка это, бляха, тот же Стрыжак, просто на ваеннай глебе, ўсё. Яны для гэта створаны. Пра Демідзенку там таксама рыла ў пуху, якім чынам ягоная жонка стала з-пад каензам фірмы Ліліі Лукашэнкі. Невесткі Віці. Фірма, якая займалася вывозам гэтых самых гістарычных каштоўнасцяў, мастацкіх каштоўнасцяў з Беларусі.
То бок сам разумееш, до такого бізнесу цябе ніхто не падпусціць, калі ты чужы. Ну, просто так точно нет. Вообще Ну, никак. Unreal. Ну вот. Но я тебе честно скажу, за все это время, блин, за 4 года, которых я там блогингом занимаюсь, расследованиями и всем остальным, да их, там куда не залезешь, там такое рыльце в пушку, что просто то, что тебе звонили там перед эфиром, не иди в эфир, они, знаешь, чего они больше всего боятся? Они боятся, что подниму какие-нибудь темы, после которых им пиздец, блин, будет. И они больше всего боятся, вот у них самая большая обосрака, это в том, что если мой блог поднимется выше, чем просматриваемость у них какого-нибудь Белсрата или еще кого-нибудь, блин, то это как его, то им просто жопа. Ну, просто жопа, потому что все. И так, посмотри, ну, по-хорошему, сколько мы поуничтожали уже вот этих вот псевдо, да, то есть Сахальщик уничтожен, уничтожен, Азаров уничтожен, уничтожен, блин, понимаешь, и так далее и тому подобное. И часть из этих людей, ну, на нашем счету в действительности, потому что, блин, эти люди, они не приносили пользу в борьбе против Лукашенко. Они, наоборот, паразитировали на нашей шее, выезжали, блин. Не считая того, что, в принципе, это как его предвыборная кампания была сделана, блин, нами, людьми, которые были обычные. И сейчас ни одного человека там не находится. Повсплывали какие-то стрижаки, лявончики и всякая другая тухлятина. А фактически тех людей, которые, блин, вынесли все это на горбу на своем, и их выносили на стульях во время там, сбора подписей, во время всего остального, их просто нет. А потом эти бегают и рассказывают про 2020 год, август 2020 года. Вот знаешь, когда мне начинают рассказывать про август 2020 года, хочу плюнуть в лицо, потому что, блин, мы вышли в мае 2020 года собирать подписи, блин. А в тот момент, когда все вот эти вот, которые рассказывают про август 2020 года, сидели, блядь, на жопе ровно и ничего не делали. Вот это реальность. Где они все были, блядь, в мае 2020 года? На жопе, блядь, сидели ровно. А потом в августе 2020, когда уже россияки, блядь, перехватили все это движение, ну, не мне тебе рассказывать. Что в итоге, блядь, получилось? В итоге вот мы получили всех этих стрижаков, хуежаков, которые сидят и рассказывают нам, как нам надо жить, блядь. Но при этом нам надо уже делать супротив. И вот что ты думаешь по поводу этого? Что нам надо делать для того, чтобы, блин, всю вот эту вот гнедосину, типа Леончика, Лобко, Шмапкова и всех остальных, блин, поставить на место. Потому что фактически, если мы их не поставим на место, Лукашенко править еще долго и упорно. До того, как он сдохнет, а потом его, блин, сынок будет править, если мы все это говно не поставим на место. ну, глядзі, тое, што залежыць ад мяне зараз, это самае, я лічу, што Лапко, канешне, мусіць сядзець, і мы будзем максімум рабіць для таго, каб ён за свае дзеянні атрымаў. Так Леонючка тоже должен сидеть. Простите, он собирает... А ён, Даже если чекай, мы ён тут посмотрим, жопы. он фактически собирает... Ну, вот просто. Давай вот по реальности подумаем. Фонда Buy Help не существует как такового. Деньги, сборы идут на личные счета. И существует фонд Lincoln Media. Но при этом Белсаты, Говнорадио и все остальное рекламируют фонд Buy Help, которого юридически не существует. Это чистая махинация. Ну, блин, это чистейшая махинация. Вот как Але ж глядзі, ён хітры, блядь. Ён же ж нідзе свайго подпісу не ставлю. Так они... Я чаму Лапко і перадаваў, што я кажу, што ты не разумееш, што ты за фунта. Пойдзеш за фунта, да. А ў яго пакуль ці то мазгоў не хапае, чи то спадзяецца, што святая света там это осветит его своим знамением крестным. Агулам, глядзі, уся NGO-шная сфера, на маё разуменне, на сённяшні дзень яна пераўтварылася ў кансерватыўную, паскудную. Я ўзгадываю, вот глядзі, я пачынаў сваю дзейнасць нацыянальна-вызвольную, скажем так, з 1988 года, з першай курсанцкай суполкі, курсанцкай, афіцерскай.
Так вот я памятаю, калі мы расклеивали улёткі, калі мы збіралі подпісы, мы не прасілі за это грошы. То бок это было абсалютна нармальна. Мы разумелі, што мы шчыра робім тое, што тое, што наша душа прагне. За бліжэйшыя 15 гадоў пасля таго, што зрабілі усе гэтыя Сорасы, уся эта каманда. Яны прывучылі да таго, што калі ты сабраўся зрабіць рэвалюцыю, напішы-ка радной заявачку, прывязі-ка да Сораса, а Сорас паглядзіць, калі яму выгодна, то ён падтрымае, калі не выгодна, то здасць цябе спецслужбам той жа ж краіны, з якую ты прадстаўляеш. То бок з аднога боку НЖО это добры інструмент. Я, напрыклад, перабіраючы на сённяшні дзень, прыглядаючыся да ўсёй этой сістэмы НЖО, разумею, што для зрелых, што называецца, душ, это інструмент. Інструмент рэалізаваць свае памкненні, інструмент выказаць, падзяліцца з грамадствам. Напрыклад, на маё разуменне, менш нармальнае НЖО это, напрыклад, Будзьма. І лінію праводзілі, і праекты рэалізоўвалі хорошыя. А ўсе астатнія, даруй, якое ці КВН яны тут праводзяць, это самае на рускай мове, ці яны там это ЛГБТ постпаці праводзяць, очень это памагаюць, понимаете ли, в Беларусі аднаўленню канстытуцыйнаму ладу, да? Так яны ж пражыраюць рэальна мільёны. Вон уже смяюцца, смяюцца, не буду называць прозвішчы, а ради культуры быццам выдзяляецца 5 мільёнаў. Смяюцца тыя, хто з гэтай жа сферы, кажа, зноўку зараз 3 мільёны выдзеляць этому вядомаму тэатралу нашаму, які там дранікі смажыць. Яшчэ астатнія папіліць ты дырэктар, і пару гранцікаў дадуць, каб была бачнасць дэмакратыі. Всё. Разумею, што бок тут створана цэлая рэальная мафія на этой глебе. І я на сённяшні дзень шчыра законнымі сродкамі, што ў рамках этой матрыцы залатога унітаза, як я яе называю, я не бачу, як з імі змагацца. Самае паскуднае, што нам не пакінулі ніякіх варыянтаў для рэалізацыі па-за этим залатым унітазам. Паўтаруся, усе, і ў 20-м годзе мы выходзілі на амерыканцаў, размаўлялі, каб яны падтрымалі ў Беларусі сілавы варыянт. Выходзілі на брытанцаў, увогуле з праектам будучага аднаўлення ВКЛ ці Рэчы Паспалітай. Все ўсё уважліва слухаюць, усім усё падабаецца, але ж. А амерыканцы адназначна сказалі, што хопіць, што Украіна гарыць, таму ў Беларусі хай пабудзе ціха. А брытанцы пралічылі ўвесь патэнцыял баявы, які беларусы мы можам выставіць, яны ацанілі яго ў 2000, сказалі, што это недастаткова, так што лепш плодзіцеся далей, чым вас зараз знішчыць і новае пакаленне чакае. То бок, разумееш, на сённяшні дзень выйсце шчыра я з гэтага не бачу. Я нават больш таго, я табе скажу, прыгадваючы гістарычныя персанажы, напрыклад, той же ж Пільсудскі. То, оказывается, Пільсудскі зарабляў на тым, што на рэвалюцыю тым, што грабіў банкі. Але ж ты сам разумееш, што зараз это нереально ўсё. З гэтымі сродкамі электроннага контроля, этымі відэо і ўсё, это абсолютно нічого нереально. То бок матрыца залатого унітаза сама сябе схлопвае, замыкае. Ёй не трэба твоя свабода. Ёй трэба, каб ты быў паслухмяным юнітам. А сярод паслухмяных юнітаў знойдуцца якраз это агенты Сміта, якія будуць чётка пільнаваць, чтобы, понимаете, деньги шли только хорошим людям. Там, ты не представляешь, уже в чате поползли хейтеры этого, Азаровские, да, то есть, типа, вирус уничтожил Азарова, надо скромнее быть и так далее и тому подобное, представляешь? Это ж все как обычно. Боты не спят, они спать не будут, особенно нельзя им спать, когда работаешь на, сами знаете, на кого. Вот. Инфопоинту привет. Сергей, давай мы на следующий раз принесем наш эфир, потому что уже мы больше часа 15 минут в эфире, а еще очень много чего, и у людей вопросов. Вот. Давай через недельку, в следующее воскресенье, встретимся с тобой и продолжим отвечать на вопросы людям. Добро. А?
Добренько. Вот, окей. Давай напоследок, что ты хочешь людям сказать, что ты хочешь людям донести, и будем завершать, бо у меня тоже есть определенного рода свои дела. Глядзі, ну што я магу сказаць? Я ў першую чаргу разумею, што нам трэба работаць толькі ўнутры Беларусі, ўсё. Усё будзе мяняцца выключна ўнутры Беларусі. А ўсе гэта спадзяванні якраз задурылі беларусам галаву. Я здзіўлены, што дагэтуль, от здавалася б, 24 год, а частка актыва, які ў Беларусі захаваўся, яны спадзяюцца, ну як жа ж вот прыйдуць каліноўцы, асвабодзяць Беларусь. Ну. Я кажу, хто прыйдзе, там 200 чалавек усяго. Больш таго, вот наколькі я ведаю інфармацыю, за крайні месяц паехала беларусаў на вайну 5 чалавек, яшчэ, аказваецца, едуць, да. Так вот яны ўсе паехалі міма палка, ніхто ў полк не хоча ісці. Вот у чым праблема. То мой зварот да беларусаў унутры Беларусі, не спадзявайцеся, мы можам быць толькі ў дапамогу вам. То бок бярыце ініцыятыву на сябе. Нас жа ж прывучалі, што мы партызанскі край, разумееце? То бок узгадвайце старыя дзедавыя гены, прадзедавыя гены. Ну. У нас няма ніякага шансу. З турмы свабодна проста так не выпусціць. Ад таго, што мы петыцыю напішам, ці Света з'ездзіць, сэлфі зробіць там з яшчэ якім-небудзь еўрачыноўнікам, ад гэтага турма не раскрыецца. Больш таго, калі будуць адкрывацца вокны магчымасцяў, а яны цалкам верагодна, што яны будуць адкрывацца, калі тушка Лукашэнкі это крякне, то нам трэба быць гатовымі да гэтага моманту, разумееце? Але ж у першую чаргу, да, это беларусы ўнутры Беларусі. Пры ўсім маім жаданні, нежаданні мы збоку тут можам быць толькі ў дапамогу тым, хто ўнутры. Так што не чакайце, шукайце, як бы так, магчымасці, менш слухайце. І от сапраўды за 4 гады офіс Ціханаўскай паказаў, я не таму, што няма ў мяне падставаў асаблівых яе не любіць там асабіста, як бы так да моманту, калі яна пачала сябе называць лідарам нацыі. Лідар якой нацыі? Дзе тая нацыя? Калі яна пра літвінаў ніколі не чула. Пра што размова? Ну. А как она Разумеете, пыталась, как его, слова Костася Калиновского перековеркать? Это ж вообще смех был в зале. то бок, разумееце, я мяркую па дзеяннях. За 4 гады не зроблена нічога. І не будзе нічога зроблена, таму што, паўтаруся, самае важнае, што было пры размове Ціханаўскай у кабінеце Ермошынай. От калі мы пра гэта даведаемся, то тады пра нешта можна будзе меркаваць. Пакуль што ўсё это нагадвае пра тое, што ўсе астатнія кандыдаты ў прэзідэнты сядзяць у турме, і толькі Ціханаўскую самі вывезлі, самі дагаварыліся з літоўцамі, дзе яна на сённяшні дзень і перабывае. Глядзіце, вот Расія здзяйсняе, калі спачатку абкатвае на Беларусі свае сацыяльна-палітычныя эксперыменты нейкія, калі ён праходзіць, яна пачынае рэалізоўваць у сябе. То глядзіце, вот зараз, калі пачынаюць раскручваць з мадам Навальнай, таксама лідара расійскай апазіцыі, нічого не нагадвае. Это будзе такі ж самы эксперымент, працяг эксперымента, як з Ціханаўскай. То бок, да, хороший чалавек, нічога кепскага не скажаш асабіста, але ж чалавек абсалютна не на сваім месцы. І атачэнне, канешне, вы самі разумееце, што хто іх выбіраў, адкуль гэтыя людзі ўзяліся. Але ж, тым не менш, яны зараз адказныя за тое, каб, крый Божа, тыя грошы, якія яны назбіраюць па Еўропе, прый Божа, не пайшлі на справу ўнутры Беларусі. Таму менш зважаем, менш спадзяемся, бярэм ініцыятыву ў свае рукі, робім усё самі. Ясно. Спасибо большое за то, что ты пришел. Надеюсь, через неделю мы заново встретимся в эфире. И тут просто летят вопросы, друг за другом. Они интересные вопросы, но, ребят, вы их в чате мне понаписываете или в бота поотправляете. Потому что, просто если мы сейчас будем продолжать эфир, это будет часа 3-4, и мы только будем в начале. В этом вся проблема, потому что вы до хрена вопросов пишете. Но сразу же скажу, меня мало интересуют вопросы такие, типа, а где ты был в августе 20-го, потому что в августе 20-го это был контролируемый слив, и давайте мы вообще забудем про август 20-го, нам надо сейчас строить что-то. Август 20-го, те люди, которые, пытаются вам это все
Не было августа 2020, был май 2020 года, когда, блин, люди начали участвовать в цирке от Лукашенко, который делал ЦИК. Запомните это. А август — это уже вытекающие последствия контролируемого срыва оппозиции и слива. Вот. Где я быў? Я крайні раз заязджаў у Беларусь 2017 пасля закры... 18 пасля закрыцця справы белага легіёна. Вот тады я заехаў, памяняў пашпарт, раскруціў ініцыятыву з Мацкевічам «Свежий ветер» і з'ехаў назад в Украіну. Вот это крайні раз, калі я быў у Беларусі. Пасля гэтага, калі пачыналіся ўсе гэтыя падзеі 20-го года, мне это самае афіцэры вот тых вот службаў передали такую весточку, что личность вы у нас неординарная, даже не пытайтесь заезжать, арестовывать вас не будем, просто закопаем. Ну, вот. Поэтому, ребят, всем до встречи на следующей неделе, в воскресенье. Вот с Сергеем постараемся пересечься, если ничего не изменится за это время. Спасибо, Сергей. Всем пока. Дякую.